Маленькая калядная казка. Інна, ти вже проснулася? Хутчэй, Інна, ми повинні йти в краму. Інна, давай хутчэй. Ледь не забыла, ну-ну. Осторожно, Інна, гляди, куди йдеш. Ну, Інна, осторожно. Ой. Ай! Що таке? Згубила. Ти згубила ну-ну? Ну-ну. Інна, ми вертаємося. Ага. Як завсюди. Маленькая моя. Ваше посвідчення, коли ласка? Спадарыня, памятае мяне, я быў тут учора і пасылаў нешта. Мы размаўлялі, ну, я купляў маркі. Карацей. Прабачце, я просто виконую свої обов'язки. Вось, ага. Вялікі дзякуй. Налам тебе з налам. Даруйце. А, гэта я так. Калі ласка. Прыемнага дня. Дзякуй. Вам таксама. Ну, пайшлі. Што такое Белла? Хопіць упарціцца. Ох, як заўсёды. Ну, зноў ты ныеш. Апранай каптурак.
Які милі. Глядзіце, тут нехто забув свайго мядзведзіка. Маленький небарака. Вы не маглі б яго ўзяць? Вядома. Вялікі дзякуй. Прыемных выходных. Вам таксама. Бывайце. Ходім уже, моя дзяўчынка, ходім. Ходім ужо. Доганяй. Хопіть упартіться, Белла. Іна. Ну хопіть ужо. Іна, не упарціся. Белла! Іна, ой, Ой, пробачце. Гэта я вінавата. А чаму ты такая сумная? Іна згубіла свайго мядзведзіка. Мядзведзіка? Так. О, у метро. Ён на пошце. Я насамрэч знайшоў яго. Выбачайце, моя дачка згубіла свайго мядзведзіка, свайго любімага мядзведзіка. І нам вельмі важна яго знайсці. А гэты дзядуля, ён кажа, што знайшоў мядзведзіка ў метро і прынёс яго сюды. Я ж быў у вас. А потым ён тут яго забыў. Цяпер спадара не пазнае мяне. Я быў тут зусім нядаўна. Так, мы сапраўды тут адклалі мядзведзіка, таму ён павінен быць дзесьці тут. Я пайду пагляджу, хвіліначку. Зараз пабачыце, яны яго знайшлі. Хто-небудзь бачыў таго мядзведзіка, што я пакідала тут, на паліцыі? Гэта так дзіўна, але, здаецца, яго няма. Але ж ён быў, вы самі казалі. Я спытаю свайго шэфа Бэрэт. Хвіліначку, я высветлю гэта. Бэрэт, ты не бачыла таго шэрага мядзведзіка, што тут ляжаў? Дзяўчынка моя, не сумуй. Мы знойдзем, ну, я абяцаю. Здорово, Сонька. Яна спіць? Яна чакае цябе. Ты яшчэ паспееш сказаць дабранач. А што будзе заўтра? Зорачка. Зорачка? Тады трэба загадаць жаданне. Думаеш, я ведаю, што ты сабе папросіш? Так? Не кажы, што гэта. А ён вернецца? Паглядзім.
О, бог мой, яшчэ куча лухты. Мама! Ну што, моя дзяўчынка? Я хочу, каб Нону вярнуўся. Так, я ведаю. Ну ты маленькая, послухай маму. Сёння мама павесіць маленькую аб'яўку на пошце. Потым яшчэ такую ў краме. Потым я пайду ў бюро знаходак і спытаю, ці ім не прыносілі мядзведзіка. Я хочу апрануцца сама. Так, ну давай тады. Але спяшайся, любая. А гэта што такое? Паглядзіце. Ага, і няма ніякага адрасу. Эх ты, ехаў без білета. Паглядзіце. О, маленький безбілетнік. О, Я пакуль што пакладу яго там. так. Вось так. Ведаеш што? Я забяру цябе трохі раней з садка, каб мы развесілі гэтыя аб'явы наконт Нону, пра якія я казала. Праўда? Ну, а цяпер нам трэба хутчэй ісці. Мама, я хочу прыбіральню. Ну, вось. Я ж пытала, ці ты пасікала? Так, так, давай хутчэй. Ой, вось так. Давай хутчэй. Я не хочу ісці ў садок без Ну. Бывайце. Ну не, ты тут не будешь один все выходные. Вітаю, Борис. Іна, здорово, дзяўчынка моя. Даражэнькая, ой, прабачце, я спазнілася. Так, сёння у нас быў вельмі цяжкі дзень. Праўда? У гэтай спадарышні свае ідэі. Насамрэч яна была надзвычай... Іна была засмучанай? Так, аж невыноснай. А калі яна кладзецца спаць? Я забылася вам сказаць, сёння з раніцы проста Іна згубіла свайго мядзведзіка, і пасля гэтага з ёй адбываецца нешта няладнае. Так, мы былі б вельмі ўдзячныя, калі б вы расказвалі нам пра такое. Інакш нам цяжка працаваць, калі адбылося штосьці асаблівае. Ну, Інна, паслухай, хутка каляды, і ты абавязкова атрымаеш новага мядзведзіка, вельмі прыгожага, можа нават нашмат прыгажэйшага, чым стары. Ну, хадзем, прыгажунька. Здорово. Здароў. Здароў, тата. Хочаш пабачыць штосьці прыгожае? Хочаш пакажу штосьці вельмі прыгожае для маёй прынцэсы, а? Там-там-там-там-там-та! Тата, ідзі снег. Бачыш.
Глядзі, табе ліст. Праўда? З Амерыкі. Ад твайго сына. Ад Якаба. А яшчэ я патэлефанавала ў бюро знаходак і спытала пра Нуну, але там і следу яго няма. Ён прыязджае ў Швецыю. Што? Ён прыязджае сюды. Што ты кажаш? Ох, якраз на каляды. Ужо? Вядома. А як жа будзе з усімі, я маю на ўвазе... Іна, ты сустрэнешся са сваім старэйшым братам. Я не хочу ніякага дурацкага брата. Даражэнькая моя Я дзяўчынка. хочу толькі Нуну. І я ведаю. Але пабачыцца са старэйшым братам на каляды не так і блага. Здорово, мам. Здоров. Здоров, Пека. І ти тут? Так, я принес дрови твоей маті, каб узять трохи кави. Здоров, мама. Здоров. Поглядзі, Андеш. Тут хтосьці хоча з тобой пазнаёміцца. Ён прыехаў у мяшку са Стокгольма. Ніякай адрэсы, нічога. Але ж подумайте, дзесьці сядзіць маленькае дзіцятка і жахліва сумуе па сваім маленькім мядзведзіку. Хадзі сюды, Ізабела, паглядзім на Якаба, які ён быў у дзяцінстве. Хадзі сюды. Мы часта хадзілі сюды да шлюза і куплялі селядзец. А потым падымаліся на кацярыняным ліфце, каб паглядзець зверху на горад і чаўны. Так, гэта было даўно. А цяпер ён ужо амаль дарослы. О, які ён міленькі. Спадзяюся, мы яму спадабаемся. Які ж ён прыгожы. Зусім ён не прыгожы, толькі Нуну прыгожы. Чуеце? І тады прызямліўся певень у паўночнай краіне, і вакол сябе бачыў ён толькі снег ды снег. Што я тут раблю? Раззлаваўся ён сам на сябе. Трэба мне заспяваць, каб дзюба не замерзла. Так ён і зрабіў. Кукарэку! Кукарэку! Ужо 7 на гадзінніку. Ну, так ён закукарэкаў, што рэха разнеслася па гарах. І настала ноч, і зоркі свяцілі. І адна свяціла ярчэй за астатнія. Ну, так думаў прынамсі певень. Цяпер я ўзгадваю, чаму я імкнуўся сюды. Думаў ён і як гэта было. І тады пабудзіў ён паўночнае ззянне, якое заслала неба нібы абрусам. Ты павінна хоць штосьці з'есці. Не хочу я. Так нельга. Ты зусім галодная. Я не хочу есці. У садку кажуць, што ў мяне няма ніякага брата ў Амерыцы. Сапраўды ён ёсць, мама? Так, мама? Праўда. Ідзі ў хату, Пятрушка. Вам лепш выехаць цяпер, пакуль не так моцна дзьме, бура насоўваецца. Дай, Андеш, нам трэба спяшацца. Я застануся тут і буду вартаваць хату, каб яе не знесла ці каб што не загарэлася. Так, наша маленькая знаходка. Ты павінна вярнуцца назад. Андаш, хутчэй! Залазь хутчэй, маленькі жэўчык. Едьце асцярожна, мае даражэнькія. Трымайцеся адзін за аднаго!
Табе я не дам кубачак, бо ён для ну-ну. Тут сядзіць ну-ну. Інна, завтра пойдзем в садок, і ведаеш што? Завтра свята Люсі. Ах, трэба пашукаць твою белую сукеначку. Зараз паглядзім, можа яна тут? Хочаш кавы? Не. Не. А касцюм святога Мікалая быў дзесьці тут. Зараз паглядзім. О, бачыш? Вось і карона Люсі. Цудоўна. Ох, и тяжко істи. Ну, Петрушка, что там? Ну, что ты там уже знайшоў? Что? Что гэта? Ах, ну, поглядим. Ох, ох, яны тебе тут так и згубили. Ну, пераломаў няма. Так, здаецца, ты нейкі асаблівы маленькі жэўжык. Які ты добрый собачка, Петрушка, і які ў цябе шыкоўны нюх. А зараз мы паклапоцімся пра тое, каб уся краіна ўбачыла цябе. І каб ты абавязкова вярнуўся да хаты. Ну, даражэнькі, гэтак ужо напэўна. От понеделька до понеделька гробный дождь идет. Собралась бедна посуда, не горелку пьет. Давид, посунься! Почекай, красуня. Что почекай? Ой, не треба, а ну тебе. Ну что там? Девчинка, постой. Добро. Разом выходим. Добро, разом выходим. А ну, паглядзім. Ай, А што, рэжа? так. А ну. Ой-ой-ой. Тады падчэпім гэты дожджык. Вось так. Час прыйдзе, знікне змрок, дзень будзе зноў. Анёлы спяваюць нам дзіўныя словы, з'явіцца ззянне святло. У небе ружовым, у душах пакіне свой след святая Люсія. Мама, ты сапраўды думаеш, што мы знойдзем ну-ну? Паглядзіце, мядзведзік. Знойдзены ў гарах у лютай завярусе. Будзьце ласкавыя і дапамажыце гэтаму згубленаму мядзведзіку знайсці свайго сапраўднага гаспадара. З павагай, Пекка. Гэты маленькі мядзведзік прыбыў у рэдакцыю ў пасылцы. Калі гэта і сапраўды мядзведзік. Ён быў знойдзены ў гарах у лютай завярусе. І, безумоўна, хтосьці шукае яго. Калі нехта з вас пазнае яго, тэлефануйце па нумары, што з'явіцца зараз на вашых экранах. Ах, не.
Мядзведзік ляжыць тут, калі хто пазвоніць. Мне трэба ісці. Я прыгляджу за ім. Пакуль. Шчасліва. Да заўтра. Бачыш самалёт? Падумай, яны лётаюць нават у такой цемры. Ну і на хутка прыляціць Якаб з Амерыкі. Ты будзеш тады рады, тата? Так, безумоўна, я буду рада, але і хвалююся крыху. Разумееш, мы так даўно не бачыліся. Я сустракаюся з ім. Але ж дзе ён будзе спаць? Для яго ж няма ложка. Гэта мы вырашым. Яго няма. Але ж я сама бачыла яго зусім нядаўна па тэлевізары. Ах. Здароў, Любая! Ах, так, так. Здароў, мама! Мы бачылі самалёт! Здароў, моя золатка. Ведаеш што? Хочаш пячы імбірнае печыва? Вядома, мы хочам. Ніхто не пячэ такое імбірнае печыва, як мы. Ніколі не падпалім не печыўца. Мама, я толькі возьму свою гушкалку. Добра. Что такое, Любая? Ледзі! Пяты за сённяшні дзень. Гэта ў нас добра атрымалася, Іна. І якую прыгожую свінку ты зрабіла? Вы паглядзіце толькі на тату. Да калядаў засталося яшчэ 6 дзён, а мы ўжо падрыхтавалі імбірнае печыва. Тата, я магу прапанаваць яму свой ложак. Якабу? Ну якая ж ты мілая моя маленькая дзяўчынка, але ж мы пазычым ложак у бабулі. Добра? Ого. Здорово, Перулов. Здорово. А что вы тут себе там? Гэта Лілі, цацка сястры. Перулов, маленький, Перулов, дурненький. Я не маленький!
У цябе ёсць якія-небудзь прапановы, што падараваць маме на каляды? Тую кніжачку пра сабачку? Ці можа шалічак? Інна, хадзі пашукаем што-небудзь прыгожае. Можа, купім медведзіка? Прабач. Родненькая, я не хацеў. Хадзі, пойдзем лепш да хаты да мамы, га? Långt hemifrån, långt till Göteborg, barn i Göteborg. Och nu är jag långt hemifrån med dig. Ja, du, la Göteborg. Брат. Брат, якая ты малайчынка. Братик. Балаўніца. Jag är en lastbilschaufför och jag bara kör och kör. Det är så ensamt ibland och jag längtar efter dig och hålla i hand. Duden, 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 duden. Snart är jag hos dig. Ох, трэба праверыць папругі. Так. Так, добра трымаецца. О! Гопля! Боже ты мой! Ты маленькі. Як жа ты замёрз, а? Ах, і адкуль жа ты ўзяўся? Ну, сядай. Ведаеш, вось так сядай, пасядзі тут, адагрэйся. Ну, а я зараз выскачу заправіцца. Толькі не хадзі нікуды. Я спадзяюся, Якаб вылецеў, і ў яго ўсё добра. Калі ён прылятае? Заўтра ў 8:10, але ён не хоча, каб яго сустракалі. Ён настойваў на тым, што будзе дабірацца самастойна. Колькі ж нас будзе за сталом? Боже мой, больш за тузін. Ты, я, Інна і Якаб, бабуля і моя сястра. І мой бацька, Сара, Матіас. Дядька Лабе. Так, сапраўды. І мама. Асілак злавіў шведа і немца і кажа ім: «Я вас усіх паем, калі вы штосьці не прыдумаеце такое, чаго я не магу зрабіць». І спачатку была чарга немца, і тады немец кажа: «Выпі ўсё піва, якое ёсць у свеце». Для асілка гэта была не праблема, ён аббег вакол света і выжлукціў усё піва і да таго ж закусіў немцам. Пасля прыйшла чарга шведа. Ён і кажа асілку: «А цяпер выпі яшчэ адзін келіх піва». Асілак выпіў і лопнуў. Як табе? Это что такое? Я хацеў, каб ты з ім пазнаёмілася. Ой, ну які миленькі, але ж ты мілейшы. Але ж ты яшчэ мілейшая за яго. Ведаеш, мы разам ехалі ажно з далёкага берага. Правда? Ох, ты мой герой. Ой, я так рада.
Вось. І вось. Ізабела, мы з Інай пойдзем на невялічкую прагулку, дык можа яна засне. Потым, калі я прыйду, дык займуся шынкай, добра? Добра, што ты выведзеш Іну на свежае паветра. Мне гэта таксама трэба. А курку я зраблю сама. Ты ж ведаеш, некаторы да гэтага вельмі прыдзірлівы. Божа мой. Хто чапляецца? Каго ўжо так цяжка задаволіць? Можа, гэта я скарджуся на штосьці? Не, можа, не ты, а вось... Тата, ходім. Ты кагосьці маеш на ўвазе? Так, на твайго вельмі блізкага родзіча. Так, вось яно. І гэта таксама. Так. Гэта прыгожа. І гэта вельмі прыгожа. Так. Вось і час сказаць добранач. Усіго добрага. Убачымся заўтра. Бывайце. Ну, мы часам кідаліся яйкамі, і аднойчы я выпадкова кінуў адно яйка задалёка і трапіў адной старой цётцы проста ў лоб. І тады яна кажа, гэта, пэўна, ізноў той Макс Карлсон. Глядзі, колькі калядных падарункаў. Так, тут цэлы воз розных рэчаў. Ой, які маленькі коцік. Хочаш такога? Не, я хачу толькі ну. Я ведаю. А гэты падводны човен не хочаш? Не, хадзім ужо, тата. Як все гэта будзе? Што? Ну, калі ён прыедзе. Я спадзяюся, што Іна і Якаб спадабаюцца адно аднаму. Гэта невядома. Яны ж не ведаюць адно аднаго. І ты, дарэчы, таксама яго не ведаеш. Ой, не кажы ты так толькі. Прабач. Я ўжо дастаткова хвалююся. Не турбуйся. Все павінна быць добра. Так. А як тады з Нуну? Што будзем рабіць з Нуну? Дык значыць, новага нельга купіць? Так, напэўна, трэба купіць новага. Але ж дзе купіць Нуну? Мне ніхто не патрэбны. Я хачу толькі ну. Сонейка маё, я ведаю. Я паспрабую знайсці Нуну. Сонейка маё. Што ж мне рабіць, калі я яму не спадабаюся? Вядома, што ты яму спадабайся. Ты надзвычай добры і прыемны чалавек. Можна вас запрасіць на танец? Absurd, I know we both won't say.
Ну, прынамсі, хоць снег не ідзе. Выбачайце. Так. Гэта ўсе торбы? Так, гэта ўсе торбы. А як жа калядныя падарункі? Спытайцеся вон там, у багажным аддзяленні, яны вам дапамогуць. Вясёлых калядаў! Вясёлых калядаў. Мама, я еще хочу молока. Табе, можа, трэба было паехаць у аэрапорт ды сустрэць яго ў любым выпадку. Так, напэўна, трэба было так і зрабіць, але ж ён хацеў дабрацца сам. Табе ж трэба ехаць сустракаць бабулю. Я так сама хочу поехать. Ну, тады ты будзеш за кіроўцу. Хадзем хутчэй, моя цудоўная. Так, хадзем. Так. Так, вялікі дзякуй. Што яны сказалі ў аэрапорце, Макс? Што? А ну, самалёт прызямлюся своечасова. Можа, праблемы з аўтобусамі ў аэрапорце? Так, добрый дзень. Я проста хацеў спытацца, ці няма якіх затрымак транспарту? Ведаеш, я чула неяк, што нехта сядзеў 4 гадзіны ў аэрапорце на мытні. Ага, гэта той прыйшоў. Ах, табе пашэнціла, што я яшчэ не зачыніўся. А што ты шукаеш? Ну, у мяне ёсць малодшая сястрычка, якую я ніколі не бачыў. Малодшая сястрычка, якую ты ніколі не бачыў? Так, і тата, якого клічуць Макс. Тата Макс. Што-небудзь асаблівы для таты Макса. Так, і ўсе калядныя падарункі згубіліся. Так, так. Гэты падарунак падыдзе тату Максу. Фотоапарат? Хочаш набыць фотоапарат? Ага. Так, а яшчэ малодшай сястрычцы. Можа, каляднага козліка? Не, трэба нешта прыгожае. Ага. Святого Мікалая? Не.
Не, я бяру толькі гэта. Ага, вясёлых калядаў. Вясёлых калядаў. Добрый вечер у хату. Вітаю, заходзьте. О, прывітанне, са святам вас. Ой, хто Ой, а хто прыйшоў? нас тут ужо чакае? Усім прывітанне. Са святам. З калядамі. Ой, як тут вас шмат. Прабачце, будьце ласкавы. Ён спазняецца, Макс вельмі хвалюецца. Калі прыбывае аўтобус з аэрапорту. О, прывітанне. Дзень добры, бабуля, з калядамі. Усіх з калядамі. Са святам цябе. З калядамі. О, якая ты вырасла. Прывітанне, прывітанне. Са святам, даражэнькі. Віншую всіх з калядами! Ох, маленька Інна! З калядами! Ізабелла! А де Ізабелла? А, Ізабелла! Тата, здорово, таточка. Подарунки, подарунки. Ой, з калядами. О, з калядами! О, а ты все таки ж молодый. С калядами. З калядами. О, а гэта што у нас? Дзіцятка? А тут дзіцятка. Хлопчык ці дзяўчынка? Хлопчык ці дзяўчынка? Ага. Ага, давайте спытаем у мандарына. Ага. Зараз. Спытаемся у мандарына. Трымай цукерачку маленькую. Ага. Зараз Ну, просто отсюда. Эх, хлопчик! А? Якоб! Тата, здароў. Торба з усімі падарункамі згубілася, а потым я сеў не на той цягнік. Да якая розніца? Ты ж прыехаў. Ты тут. Гэта Ізабелла. Якоб. Рада бачыць. А гэта твоя малодшая сястрычка Іна. Здароў. Усе падарункі былі ў торбе. Дык я купіў штосьці па дарозе. Глядзі. Так, ён крыху стараваты, але ж усё адно досыць прыгожы. Ён выглядаў такім адзінокім. Дык я хацеў... Можа, яна хацела б новага? Дык гэта ж ну-ну. Дзе ты яго знайшоў? Ах. Якоб, у садку кажуць, што ў мяне няма ніякага старэйшага брата ў Амерыцы. Ну, але ж гэта і сапраўды так. Я ж цяпер тут. Ролі агучвалі Ружана Вячорка, Яўгенія Жуковіч, Нэлі Гаўрленкава,
Кацярына Маркоўская, Юлі Чорная, Стэфан Эрыксон, Юрый Баранаў, Ягор Маёрчык, Александр Памідораў, Франак Вячорка, Сергей Патаранскі. Фільм дубляваны творчай ініцыятывай беларускі Гальфстрым супольна з прадстаўніцтвам амбасады Швецыі ў Беларусі. Пераклад на беларускую мову Наста Лабада. Рэжысэр дубляжу Сергей Патаранскі. Кіраўнік праекту Франак Вячорка.